Ахінае зямлю ціхай шчырасцю, нібы цёплаю коўдраю Беларусь. Яе сэрца забілася 25-го ад вярхоўнага. Пачало біцца роўна і ўпэўнена, са спагадаю і магутнасцю. Недзе дрэмлюць саюзы, імперыі, недзе княствы з іх воінскай сутнасцю. А краіна мая стала вольнаю, незалежнаю, з белымі крыламі і кіруецца мэтай няўмольнаю бараніць свой народ з новай сілаю. Колькі жудасных дзён нацярпелася, лёс насычаны страшнаю прозаю, перамогі і міру хацелася. Назло самым журботным прагнозам всё збылося праз страты ваюючых, кроплі поту і лужы крыві. Беларускі салдат піша будучым: «Ты, галоўнае, братка, жыві, дзеля чыстага небу без пораху, прамяністай усмешкі дзіцяці, беражы ўсё тое, што дорага, родны кут, дзе жыве твая маці». Невядомыя сэрцу адлегласці не ўтаймоўваюць, не цікавыя. Праз гісторыю незалежнасці наша спадчына самая-самая. Беларусь маладая, празрыстая, льецца мовы чароўны матыў, ахінае зямлю шчырасць чыстая, каб народ наш мацнеў, вечна жыў.